Добрый дзень, паважаныя сябры. Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. Тэма ўрока сын Рагнеды Яраслаў Мудры. Больш за 1000 гадоў таму князі ўсходніх славян стварылі дзяржаву Кіеўскую Русь. Галоўным горадам дзяржавы і яе сталіцай быў Кіеў. У ім жылі вялікія князі. Адным з самых вядомых князёў быў Яраслаў, сын Рагнеды. За свой розум ён быў прызваны мудрым. Час княжання Яраслава быў вяршыняй славы і велічы Кіеўскай Русі. Пры ім быў створаны першы агульны для ўсіх закон «Руская праўда». Гэты закон стаў правілам жыцця для ўсіх жыхароў Кіеўскай Русі, у тым ліку беларускіх зямель. Для тых, хто парушаў закон, былі прадугледжаны пакаранні ад штрафаў да смяротнай кары. Яраслаў быў супраць княжацкіх сварак за землі і багацце. Ён лічыў, што аб'ядноўваць дзяржаву трэба не толькі з дапамогай зброі, але і вераю ў Хрыста. Па яго загадзе ў цэнтры Кіева быў узведзены велічны сабор у імя святой Сафіі. Гэта быў самы вялікі і прыгожы храм Кіеўскай Русі. Падобныя храмы потым былі пабудаваны у Полацку, і такі ж храм быў пабудаваны падобны ў Новгарадзе. Яраслаў Мудры быў таксама удалым ваяром. Ён неаднойчы перамагаў ворагаў на полі бою. У час яго княжання ворагі баяліся нападаць на Кіеў і іншыя гарады княства. Яшчэ да сваёй смерці Яраслаў падзяліў Кіеўскую Русь паміж сынамі. Ён загадаў ім разумна кіраваць, не сварыцца паміж сабою. Так і было некаторы час. Аднак потым сыны забылі бацькаў наказ. Сёння мы пазнаёміліся з Яраславам Мудрым. Дзякуй, што былі на канале. Да сустрэчы, сябры!